Украіна праз 5 гадоў пасля рэвалюцыі годнасці. Ці стала лепш? У перадачы удзельнічае аглядальнік украінскай службы «Радыё Свабода», наш калега Ростислав Хотін, мой калега Юрый Дракахруст і на відэасувязі з Кієву наша корэспандэнтка Алена Літвінова. Яшчэ вы ведаеце сёння адказ на загадкавае пытанне, ці праўда, што ва Ўкраіне ў Макдональдсе бігмакі робяць з салом. Таксама ў сённяшняй праграме. Голас народу. Апытанне ў Менску і ў Кіеве. Ці сталі вы лепш жыць за апошнія 5 гадоў? Гайкі закручваюцца, але ўсё ж такі на версіі ёсць разуменне той мяжы, дзе трэба спыніцца. Я, наприклад, думав, що в 2014 році набагато хуже все буде, чим зараз є ситуація. Взагалі думав, що не буде існувати України. Голас свабоды. Па-беларуску з Вінцуком Вячоркам. Тэма дня – ці разумеюць беларусы украінскую мову. У галаве нашага суайчынніка жывуць прынамсі 2 мовы, а мы вырашылі тую галаву зусім затлуміць. Памяць і веды – адзіныя крытэрыі для ацэнкі дня сённяшняга і разумення будучыні. У гэтыя дні, 5 гадоў таму, узброеныя людзі без апазнавальных знакаў пачалі захоп часткі ўкраіны – Крыму. Менш чым праз месяц адбылася поўная анексія паўвостраву і адразу пачаліся спробы захапіць тэрыторыі на ўсходзе і поўдні матэрыковай Украіны. Вось як гэта адбывалася. 27 лютага 2014 году на украінскай паўвыспе Крым з'явіліся войскі без апазнавальных знакаў. У той жа дзень над парламентам Крыму быў узняты расійскі сцяг. У самім будынку забарыкадаваліся людзі ў зялёнай форме. 28 лютага зялёныя чалавечкі захапілі Сімферопольскі аэрапорт. Расійскія ўлады сцвярджалі, што Расія не мае да гэтага ніякага дачынення. В ситуации постоянных угроз насильственных действий со стороны ультранационалистов, подвергающих опасности жизни законные интересы россиян и всего русскоязычного населения, были созданы народные отряды самообороны, которым уже пришлось пресекать попытки силового захвата административных зданий в Крыму и ввоза на полуостров оружия и боеприпасов. Люди, которые осуществляли блокирование частей украинской армии в Крыму в форме, очень похожей на российскую форму военную. Это были российские солдаты? Посмотрите на постсоветское пространство. Но они еще полно формы, которая похожа на форму. Пойдите в магазин вот у нас и вы купите там любую форму. Это были российские солдаты или нет? Это были местные силы самообороны. Расія мела вайсковыя базы ў Крыме ў адпаведнасці з дамовай 1997 году з Украіны. Але зялёныя чалавечкі парушылі яе, калі дыслякаваліся па-за межамі гэтых базаў. Пасля году непраўдзівых заяваў Путін прызнаў гэты факт. Я дал поручение и указания Министерству обороны. Ну, что скрывать? Под видом усиления охраны наших военных объектов в Крыму перебросить туда спецподразделения Главного разведуправления и силам морской пехоты, десантников. Неўзабаве пасля гэтай перадачы Путін правёў урачыстасць у Маскве, адзначаючы першую гадавіну ўзяцця Расіяй Крыму пад свой кантроль. Генеральная асамблея ААН 100 галасамі супраць 11 прызнала незаконнай расійскую анексію Крыму. Вайна, страта сваёй зямлі – такой была цана, якую украінцы заплацілі за выбар свайго шляху. А што атрымалі ўзамен? Што змянілася, вот галоўнае вы назвалі бы, Ростислав, што змянілася за гэтыя 5 гадоў? Я нагадаю, що Майдан починався як Євромайдан. І за ці 5 років, і тоді на Майдані, і за ці 5 років вдалося зробити серйозний, безповоротний європейський вибір. Тобто Україна недавно, я нагадаю, закріпила в Конституції навіть членство в ЄС і НАТО як головні стратегічні цілі. Тобто українці відстояли європейський вибір і закріпили його. А саме, було підписано угода про асоціацію з Європейським Союзом. Далі, був отриманий безвізовий режим з Європейським Союзом. Зараз економічна інтеграція відбувається. Понад 40% українського експорту вже припадає на Європейський Союз. Європейський Союз став найбільшим економічним партнером України. Далі... А до этого була Росія? Так.
Далі, також щодо Росії, до речі, Україна вже не імпортує російський газ, тобто Україна отримала енергетичну незалежність, це також дуже важливо було. Далі, Україна довела, що вона витривала, що це країна, яка відбулася. Тобто, якщо почалася анексія Криму, відбулася, і війна на сході України, Україна довела, що вона буде воювати за свої території. І довела, що все ж таки, як би там не було, раніше говорили, Крим там трохи не такий, Донбас там трохи не такий. Якщо українці так воно болить, то це наше. І Крим, Донбас наше, і Україна за це воює і буде воювати. Далі, Україні вдалося відбудувати одну з найпотужніших армій Європи. Я нагадаю, що при Януковичі армія була розвалена. І зараз же суд почався над головним воєнним начальником. Так, і зараз українська армія одна з найпотужніших в Європі. Далі, були запущені, те, що важливо, за останні 5 років були запущені дуже важливі, можливо, не такі помітні, але важливі реформи. Освітня, пенсійна, медична реформа. Це те, що важливо для життя українців. Ну і також головний висновок такий, що Україна відбулася як незалежна держава, отримала повну державну незалежність зараз, а з отриманням Томосу для автокефальної церкви, вона отримала і духовну незалежність також. Тобто Україна повністю звільнилася вже від імперського ярма, як російського імперського, так радянського, так і кремлівського нинішнього Кремля. І також на наших очах формується українська нація, українська політична нація, створюється народжується, і вона зміцніла українська національна ідентичність. Це дуже важливо, що є вже держава і є також вже українська політична нація, український народ. Цікаво, то, що ви розказуєте, по ідеї, повинно було відбуватися вже починаючи з 91-го року, так? Так. Але сапраўдний, як це сказати, каталіст, коли узмацнились эти процессы, это была вот эта рана, нанесенная аннексией и Донбассом и Луганском оккупацией. Алена, вы живете уже несколько годов в Украине. На протягу этих 5 годов, як бы вы вачыма беларускі отказали, что изменилось? Ну, найперш я хочу адзначыць, што галоўнае, чаго змаглі дасягнуць украінцы, гэта захаваць адчуванне свабоды. І нягледзячы на тое, што некаторыя рэформы, пра якія казаў Расціслаў, не вельмі удаліся, усё роўна людзі спадзяюцца і вераць у тое, што Украіна пераможа. І я хацела б, якраз такі, кажучы пра рэформы, адзначыць, што якраз пад націскам грамадскасці адбылася антыкарупцыйная рэформа. Яна, праўда, зараз крыху дала невялікі збой, калі пад ціскам менавіта грамадскасці былі створаны галоўныя антыкарупцыйныя структуры і Нацыянальнае антыкарупцыйнае бюро, і спецыялізаваная антыкарупцыйная пракуратура. Але зноў жа паўтаруся, што для украінцаў галоўнае было зберагчы адчуванне свабоды, якое тут заўсёды прысутнічала. І менавіта спробы абмежаваць гэтую свабоду заўсёды на працягу апошніх 15, напэўна, гадоў прыводзілі ва ўкраіне вось да такіх падзеяў. Спачатку да аранжавай рэвалюцыі, а потым да рэвалюцыі годнасці. Цікаво, що перемены не адбыліся за один раз. 91 год, потім оранжевая революція, потім то, що 5 гадоў назад Евромайдан. З пункту гледжання політології, Юра, калі паширить контекст, што адбываецца в Украине с пункту гледжання Европы, бяспекі еўрапейскай, будучыні кантынента? Наколькі тое, што адбылося 5 гадоў назад, вы бы ацэнілі як вынік? Ну, ведаеце, я бы, калі казаць пра вынікі, засяродзіўся б на 2 аспектах. Першае, што Украіна выстаяла. Калі вот зараз, скажем, вярнуцца ў травень 2014 году, то вот это выглядала як бы хваля, якая ідзе і можа пайсці далей і на Днепропетровск, і на Одессу, і на Харьков, і што ввогуле вот этот проект Новороссии фактычна да Днепра. Вот это вот все можа выйсці. Тое, што Украіна все-таки утрымала на вот гэтым рубеже, это вельмі і вельмі важна, на мой погляд. Але што я бы сказаў, яшчэ важна, што вот в сэнсе менавіта утрымання. Ведаеце, вот на наших вачах, скажем, была рэвалюцыя ў Кыргызстане, і, так бы мовіць, герой рэвалюцыі Бакіеў стаў потым дыктатарам. Это, як вядомай казцы, так сказаць, Ланселот робіць
становится драконом. Мы зараз бачим украинские выборы, мы зараз бачим, сколько претензий во всех есть у господара Порошенки. Ну, то есть, что он не дракон. Это абсолютно відавочно. Украина выстояла, и в том сенсе, что и она выстояла свою демократию. Стиль и характер. Да, вот этот звичайний шлях, до речі, многих революцій, коли якби приходить спочатку герой, а потім он робиться і диктатором. То вот в Украине этого не здарилося. Это вельми важно. Кто тебе может сказать, да, ну это ерунда, это нет, это важно. Как бы и ранее, попередние не были диктаторами. Это вельми важно. То, да, что вот в этом сенсе, и это якби характеристика не столько этой особы, принамсі, спадара Порошенка, это характеристика громадства, это характеристика элиты, что вот гэты шлях вельми натуральны для революции. Что особливо выразно бачно на суседзях Украины, коли мы поглядим на Беларусь, на Россию, на среднеазиатские республики з одного боку, ну а з другого, скажем, Молдова, Армения, да, Грузія, де інший варіант, більш близький до українського. Наш великий сучасник Вацлав Гавел, відомо, був противником любого гвалту і утиску, але тим не менш у вирішальні моменти, я завжди пам'ятаю його фразу, я докладно процитую, він казав, наш історичний досвід свідчить, що злу треба супрацьстаяць, а не спрабаваць улагодзіць. Ну, это вот, Юрий, працяг того, что вы казали, что могло быть горш. Коллеги, мы с вами говорим у час, коли у Беларуси, скажем, чекаецца прысуд у справе Белта, где галоўны рэдактор популярнага самага великого Беларуси портала Тутбай чакае прысуду за журналістскую дзейнасць, і шмат журналістаў з розных арганізацый прыходзіла. Скажите, Ростислав, як бы вы оценили, як змянился стан свободы слова в Украине за апошнія 5 гадоў? Магчымыя судовыя пераследы журналістаў, і калі магчымыя, то наколькі это звычайная з'ява в Україні? Україна має абсолютну свободу слова. Коли в Україні бачите навіть якісь прес-конференції, то там 20, 25, 30 телекамер, тобто абсолютний плюралізм. А кільки телеканалів в Україні? Десь біля 4 десятків. Каля 40 телеканалів. Такі інформаційних каналів, десь 7-8 інформаційних, навіть більше інформаційних лише телеканалів. От, ясно, що плюралізм дуже великий, дуже такий ландшафт медіальний, дуже розмаїтий, але є проблеми, звичайно. Є проблеми в тому, що дуже сильні олігархічні гроші присутні на медіаринку. Для того є певні канали з певною політичною позицією, тобто часом, щоб знати, що точно відбувається, треба подивитися той канал, і тоді якось зрозуміти. Тобто є такий момент, що дуже сильний диктат олігархічних грошей на телеринку. Є проблема в тому, що часом якісь рецидиви минулого з'являються, журналістів там не допускають там, чи переслідують, тобто є якісь, але потім влада намагається все ж таки розуміти, що це так уже не можна. Ну, навіть історія з нашою колегою, з редакторської схеми, за якою там сачили вельми пільно, да? Дійшло до Європейського суду. Так. Тобто є якісь рецидиви, з'являються, але вже система здорова, що відкату назад бути не може. Тобто і медіа-середовище дуже сильне, і журналістська солідарність, і активізм дуже сильний в Україні, і соцмережі, тобто і політики, і представленість різних політичних сил в парламенті, тобто і міжнародні партнери України, західні партнери. Тобто все це створює те, що назад, якщо якісь рецидиви я задам одно вельми коротке питання нашій колезі, яка у Києві. Алена, за ваш час праці в Україні были у вас проблемы с уладами, с тем, что вы хотели что-нибудь зробити? Адчували ви тиск? Ну, ведаеце, я б гэтае пытанне пра свабоду слова ва ўкраіне падзяліла, напэўна, на два моманты. Так, напэўна, няма ніякіх абмежаванняў, каб выказаць сваё меркаванне. Усё залежыць ад таго, на які канал трапіць у эфір. Але ёсць яшчэ іншы аспект, з якім сутыкаюцца журналісты, гэта свабода у атрыманні інфармацыі. І з гэтым, асабліва апошнім часам, пачынаюцца пэўныя праблемы. Можна, напрыклад, год чакаць адказу на запыт. Зараз вельмі часта прэсавыя службы дзяржаўных органаў проста адмаўляюцца размаўляць па тэлефоне. Або потым, калі пачынаюцца праблемы, ўсё ж такі выйшла твая публікацыя, пачынаюць распавядаць, што
гэта ж было не афіцыйны зварот, гэта ж быў вусны зварот по тэлефоне, і калі ты зноў пачынаеш пісаць гэтыя афіцыйныя запыты, зноў пачынаецца час, каб атрымаць адказ на гэтае пытанне. Алена, то, што вы гаворыце, вот ведаеце, мне прывозяць на памяць словы Гёте, якія вот Андрей Сахаров поставіў эпіграфам да сваіх успамінаў, што то вот толькі той варты свабоды, хто кожны дзень за іх гатовы ісці на бой. То, што вы расказваеце, так сведчанне того, што за свабоду трэба фактычна незалежна дзе, ад Амерыкі да Украіны, ад Расіі да Беларусы кожны дзень спрабаваць яе адстойваць. Ці сталі вы лепш жыць за апошнія 5 гадоў? Вось такім пытаннем мы звярнуліся да мінакоў на вуліцах Киева. Дали безвиз, война не закончилась, и погибло больше народу. Еще больше народу погибло, чем в 2014 году. Раньше мы могли путешествовать, раньше могли себе что-то позволить, и рыбку вкусную покушать, а сейчас невозможно. Да. Ну, реформы еще, наверное, не ощутил, потому что они еще как бы в стадии. Я думаю, лучше зависит от каждого из нас. То есть можно жить и на 2000 хорошо, и на 20 тысяч хорошо. Уехал с Севастополя, покинул дом, естественно, жить стал значно легче. Кроме безвиза, больше, в принципе, и что дал безвиз? То есть возможность заработать в Европе. А здесь не осталось тех спеціалістів, тих людей, які могли б, скажімо так, підіймати ту ж економіку. От я живу з батьками, то вони кажуть, спочатку було дуже тяжко, так як долар зріс зараз, але зараз він стабілізувався до 28 і зараз краще стало. Ми почали відкладати, тобто, якщо на такому рівні залишиться, мої батьки навіть дуже за, і уряд, який зараз, вони підтримують. Повышение квартплат, всего. Да, это в первую очередь. Зарплаты на месте, все растет. Развивается страна, строительство кругом. И в Киеве, медицина немножко как бы лучше. Я, наприклад, думав, що в 2014 році набагато хуже все буде, чим зараз є ситуація. Взагалі думав, що не буде існувати України, чесно скажу. А зараз є дуже оптимістичні бачення на майбутнє. Ми стали вільнішими, справедливішими, критичнішими. Ну вось вы пачулі ацэнкі і меркаванні людзей, але ёсць яшчэ ацэнкі не толькі людзей, ёсць ацэнкі лічбаў. Існуе ў свеце такі індэкс бігмаку. Это параўнальны паказнік дабрабыту розных краінаў свету. Там вылічваецца, колькі каштуе зрабіць адзін этот бігмак, потому што туды ўсё ўваходзіць, такі комплексны паказнік. І як выглядаюць паводле гэтага паказніка Беларусь і Украіна. Юры, вы глядзелі на эту схему, падрабязна аналізавалі, нашы гледачы зараз яе зноў пабачаць. На што вы звярнулі ўвагу? От беларусы як бы больш маюць бігмакаў, да, істотна? Ну, ведаеце, я звярнуў увагу на тое, што насамрэч сітуацыя як бы не надта змянілася за гэтыя 5 гадоў. Справа ў тым, што Беларусь заўсёды жыла крышачку лепш, чым крышачку багацей, чым Украіна. І гэта ўсе ведалі, у тым ліку і ў Беларусі, і в Украіне. Вось, так што сказаць, што украінцы сталі значна горш жыць, чым беларусы, нет, прыкладна так. Такі ж быў разрыв. І в этом сэнсе варта сказаць, што вот, скажем, расійская прапаганда, да, некаторыя людзі в самой Украіне, мы вот і чулі часам в адказах, што да, все гібее, все валіцца. Ну, не тое, што каб валіцца. Справа ў тым, што так, сапраўды, у 14-15 годзе Украіна вельмі моцна упала эканамічна і упала, ну, першую чаргу з прычыны страты, просто фізічнай страты значных тэрыторый. В лічбах это было падзенне 16% валавага ўнутранага прадукту. Але ўжо з пачатку 16 года ўжо пачаўся рост. Ён невялічкі, ён дзесьці па 2-3-4%, але ён сталы. Падзенняў не было. В этом сэнсе ў Беларусі адбылося беза всякай вайны, ну, прыкладна тое самае. І ў Беларусі это крызіс, это падзенне працягвалася нават 2 гады, 15 і 16. І толькі ў 17 пачаўся невялічкі рост, таксама прыкладна як вот зараз в Украіне 2-3%. Кажу, што на смак так таварышаў няма. Чый, па-вашаму, бігмак смачнейшы, беларускі ці украінскі? Знаете, я на пачатку задаўся пытаннем,
питання. Ці правда, що в українському бігмаку стали сало додавати? Я бігмак не їм, я їм чізбургер. Ага. У мене навіть є один знайомий, який вегетаріанець. Але єдина річ, яку він може їсти з м'ясом, це чізбургер. Ну, сало – то не м'ясо, Ростислав. Так, щодо сала, ну, в принципі, Юра вже правильно зауважив, що в українців є оце відчуття такої самонадійності, тобто менше залежить від держави сподівання на себе. Є цей город там у людей, є там якісь, тобто є сподівання на те, що держава, але не таке сильне, як, наприклад, в росіян. Тобто в українців є все ж таки сподівання на якусь автономію, тобто немає цього патерналісту. А своє завжди смачніше. Так, що уряд там вирішить. Тому поки в українців буде своя картопля, там сало, тобто ці всі речі. А не пам'ятаєте індекс свободи економіки в Україні який? Україна робить великий прогрес, але не такий, як Грузія. Тобто Грузія зробила ривок, Україна зробила прогрес, але не такий великий. Хоча дуже багато. Той факт, що в Україні, наприклад, зараз цікавий аспект, за останні 5 років, до речі, тенденція, що вже раніше Україна вихвалялася металургією і вугільною промисловістю. Так. Зараз локомотивами української економіки є IT-сектор і сільське господарство. Це надзвичай цікаво і для нас нове. Айтішники і фермери. Це те, куди хочуть фактично так, теоретично, якби і Білорусь пасти. І Білорусь пасти. Ось давайте ми на те ж саме питання послухаємо, ці стало лепш жити за апошні, як стало лепш жити за апошні 5 років, як відказали на це ж саме питання мінаки на вулицях Менску. Слава Богу, что у нас ничего не было. А ці стали мы лепш жить за это 5 годов? Стали. Учим? Ну, не знаю, я себя чувствую очень хорошо. И в здравоохранении, и пенсии мне хватает, и здоровый образ жизни я веду, поэтому мне всего хватает. Молодец наш батька. Но я хочу сказать о себе. Я стала жить значительно лучше. Поэтому мои дети тоже. Мои дети получили высшее образование. Поэтому я лично стала жить лучше. Хорошо живем. Под защитой Александра Григорьевича Лукашенко. Все у нас, мир, продуктов хватает, всего хватает. А таких зменов, как в Украине, не хотелось? Нет, не хотелось бы, у нас такого никогда не будет. А бедные украинцы, люди, пошли на поводу у руководства. Америка вмешалась туда. Я думаю, что не изменилось. Як жили, так і живемо? Жили, так і живемо. Я не бачу ніяких змін. Ну, мабуть, воно є, але я їх не бачу. А може бути Майдан? Магчимий такий варіант у нас? Я думаю, на мою думку, не магчимий у нас Майдан, тому що, гайки закручуються, але все-таки, мабуть, є розуміння той межи, де треба спиниться. Ну, как информацию получаем с Украины, так там, конечно, не дай бог этот Майдан и все. Ну, у нас вроде бы тихо. Тихо. Так это добро тихо, чи дренно тихо? Ну, по крайней мере, ну, как я вам скажу, что это лучше, чем убивают людей. Понимаете? Не дай бог, конечно, там вот то, что пережили, да сжигали людей, ну, не дай бог. Как и было, так и есть. А ці потрібні нам переміни? Ну, перемены нужны, но это сугубо каждому личное свое. А вот якого кшталту перемінів хотілося? Ну, конечно, в лучшую сторону. Ну, я думаю, для наших глядачів у Білорусі адкази, які почули спектр адказів, не з'являються великою новиною. Але ось, Олена, соціологічне питання в Україні апошніх 5 років показує, що самий популярний заміжний політик у ёй – це Олександр Лукашенко. Як ви відказуєтеся на питання, коли вас колеги питаються, чому? Ведаеце, гэтае пытанне нагадвае мне казку пра рыбака і залатую рыбку. Калі хочацца тое, чаго ніколі не меў, але не маеш уяўлення пра тое, да якіх наступстваў гэта можа прывесці. Трэба паглядзець на сацыяльны зрэз тых людзей, якія аддаюць сімпатыі беларускаму кіраўніку. Гэта найперш прадстаўнікі сталага ўзросту, якія яшчэ памятаюць Савецкі Саюз, і звязваюць менавіта з асобай Лукашэнкі тое адчуванне справядлівасці, якое яны не могуць яшчэ знайсці ва ўкраіне.
І гэтаму паспрыяла у пэўным сэнсе і ўкраінскае тэлебачанне, якое заўсёды транслюе даволі рэзкія выказванні Александра Лукашэнкі, калі ён чыніць разносы на розных нарадах з прадстаўнікамі міністэрстваў і ведомстваў. Тут гэтага не хапае, і, магчыма, таму людзі так віртуальна аддаюць яму сімпатыі. Дарэчы, і мае калегі неаднойчы мне казалі, што вось нам бы вашага Лукашэнку хаця б на 2-3 месяцы, але потым мы выберем свайго дэмакратычнага прэзідэнта. А Лукашенко прачысціў усё, і на гэтай падставе мы б ужо маглі добра жыць. Ну, гэта зноў жа, кажу, як у казцы. Это сапраўды в такой паліталагічнай казцы. Ростислав, вось зараз у разгары выбарчая прэзідэнцкая кампанія у Беларусі, ва Ўкраіне. Это сапраўдная прэзідэнцкая кампанія. У Беларусі такая была толькі фактычна аднойчы, у 1994 годзе. Пра фармальныя моманты мы і ведаем. Але галоўнае пытанне. Скажыце, ці можа быць так, што гэтыя выбары стануць рэваншам, і што каманда сілы, якія пабачылі, якім все ж таки коштам вялікім аплочаны выбар еўрапейскі Украіны, зараз знойдуць прыхільнікаў ва ўкраінскім грамадстве і змусяць павярнуць Украіну бліжэй назад на нейкі іншы сярэдні шлях. Ну, реванш, він можливий з двох боків. Перший реванш – це з боку, справді, тих сил, які йдуть, відверто займають проросійську позицію, або ті, які приховано, або хочуть йти на якийсь компроміс, домовлятися з Путіним, тобто здавати національні інтереси. Тобто такий реванш можливий, але він не є дуже реальним. Тому що все ж таки в Україні вже європейський вибір зроблений, і суспільство не дасть вже такі запобіжники, гарантії, що суспільство не дасть розвернути український корабель на схід. Це вже відміняється. Але також можливий реванш з боку популістів. Тобто дуже сильно в Україні зараз, особливо через те, що після президентської кампанії восени будуть парламентські вибори. І дуже багато кандидатів ведуть насправді парламентську кампанію заради своїх партій. Як популізм зараз як погроза європейського вибору? Це ви кажете? Тобто часом розганяється хвиля, що тарифи, хтось в 2 рази знижує тарифи, хтось 4 рази, хтось там МВФ критикує, хтось там дійшло до того, погрози демократії внутрі самого демократичного процесу? Тобто є політики, які йдуть на цих виборах, насправді ведуть парламентську кампанію і дуже сильно ведуть кампанію на популістичній платформі. І особливо ті політики, які коли свого часу були при владі, це була економіка ручного управління, тобто реально там, ну тобто це... Юра, як би ви відказали на питання, який президент України вигідний для Олександра Лукашенка? Ну, мы уже это обмерковали. В конкретной ситуации теперешний Порошенко. Порошенко, тому что Лукашенко его ведае, тому что он добра ставится до Лукашенки. Ну и есть як бы досвід. Это уже было и на прикладе Ющенки. Это парадокс, но чим горш стосунки поміж Києвом і Москвой, тим лепш для Лукашенки. А при Порошенке они будут наигоршими. Так вот складывается, парадоксально. Мы будем, Ростислав, не раз вас запрашаць, і Алена, якая жыве ў Киеве і регулярно выходзіць з перадачамі з вельмі глыбокімі і цікавымі фактамі з таго, што адбываецца ў краіне. Это нашы гледачы Белсату і чытачы сайту будуць заўсёды в курсе і глядзець. Але вось на завершэнне гэтай часткі нашай перадачы я хочу яшчэ раз прачытаць Вацлава Гаўла. Надзея – гэта не ўпэўненасць, што нешта скончыцца добра, а пэўнасць, што нешта мае сэнс, незалежна ад таго, як скончыцца. Беларусы і украінцы – блізкія народы, але наколькі яны разумеюць адзін аднаго у літаральным сэнсе? Прынамсі, наколькі беларусы разумеюць па-украінску? У галаве нашага суайчынніка жывуць прынамсі 2 мовы, а мы вырашылі тую галаву зусім затлуміць. Папярэджваем, што пытанне будзе пра украінскую мову і пачынаем з назвы месяца. Лютый, февраль, лютый. Февраль.
Усё гладка. І раптам А месяц лютый? Лютый – это осенний месяц. Не зусім зараз гэты месяц? Не знаю. відаць прычына вось у чым. По-белорусскому у меня двойки были. Шчыра прызнаўся рэспандэнт. Сапраўды, праблемы з лютым няма ў тых, хто прынамсі пасіўна валодае беларускаю моваю, скажам, не лянуецца чытаць надпісы на транспартных праязных або на календарах. Каля 75% слоўнага запасу нашых моваў супадаюць. Яны ў гэтым значна бліжэйшыя між сопку, чым кожная з іх з мовай расейскай. Прычым ёсць словы, уласцівыя толькі дзвюм нашым мовам. Гэта бачыць, бачыты, паважаць, паважаты. Часткова гэта спадчына эпохі Вялікага княства літоўскага, калі нас абслугоўвала адна літаратурная мова з тэрытарыяльнымі варыянтамі. А яшчэ маем першы, аўторак, віўторак, свята, свято, хвіліна, хвіліна, надзея, надія, дзякую, дякую. Выпрабоўваем сустрэтых менчукоў далей. Вот колер такі, блакитный. У нас уже по-белорусски блакитный, голубой или синий. Усё ж святлейшы з двух, але правільна. Блакитный. Голубой. Цікава адрэагаваў Мянчук родам з Львова. Ой, блакитный це я представляю, но не могу сказать. По-белорусски такое самое слово, блакитный. Да, блакитный. Голубой, да. Няма патрэбы перакладаць, калі і з маленства вядома, і па-беларуску, ясна. А вось арнітолягі з нас недасканалыя. Птушка такая, шпак. Шпак это... Дятел. Ой, подожди, шпак. Это... Шпаки это кто? Скворцы, что ли? А шпак? Скворец. Суразмоўцам падказвалі, вы можаце тлумачыць ці па-беларуску, ці па-расейску, але прасцей жа так сказаць, што украінскі шпак – гэта і беларускі шпак. Вось у гэтым выпадку трэцяя мова яўна перашкаджае. Птушыную тэму працягваем цяжэйшым пытаннем. Птушка такая, лелека. Увы. А птушка такая, лелека. Лелека, знакомая что-то. Не знаю, Лелека. Это по-украински лелека. Соловей? Нет? Нам вельмі знаёмая гэтая птушка, сімвол, кажуць, Беларусі. Аист. Адказваюць толькі з падказкай. Так, бусел, лелека. І дзяцей ён прыносіць, і ўсё як належыць. Дарэчы, яшчэ Караткевіч зазначаў, што далей на ўсход ад Беларусі і Украіны буслоў, лелек няма. Выснова. Як толькі украінскае слово моцна адрозніваецца ад беларускага, беларусы яго не пазнаюць. Зрэшты, і наадварот таксама. Не маем супольнай культурна-інфармацыйнай прасторы, няма тэлеканалаў у кабельных сетках. Многія сталыя выразы ў нас супольныя. Ад шчырага сэрца, від шчырага сэрца, майстар брахаць, майстар брэхаты, даць гарбуза, даты гарбуза. Это значыць адправіць непажаданага жаніха ці просьбіта ні з чым. А вось наша «хавайся ў бульбу» па-украінску або «ховайся в жыто», або «ховайся ў кукурудзу». Але ўжываюць яны такі выраз значна радзей, чым мы свой. А на гэтае пытанне адказалі амаль усе. А вот яшчэ, ці разумееце вы такую фразу «разам нас багата», кажуць? Вместе нас много. Вместе мы сила, если так грубо перевести. Разом нас много, наверное. Гэта спокліч з часоў папярэдняй украінскай рэвалюцыі, увечнены ў песні гурту «Грынджолы». Разам нас багато, нас не подолати. Ведаў, што дакладна гэтаксама можна сказаць і па-беларуску, акурат спадар з Украіны. Разом нас... так оно и на белорусской так. Я живу здесь уже много лет, и никто не говорит почему-то на белорусской мове. Ни в телевизоре, нигде нет белорусской мовы. Для меня это удивительно, для украинцев. Вось і падказка, як нам лепш разумець суседзяў. Найперш уведаць сваю беларускую мову. Быць сабой. Вось такая цікавая выснова. Украінскую разумеюць, калі разумеюць беларускую. Каб зразумець іншых, трэба зразумець сябе.
Такі кантэкст тых падзеяў, пра якія мы з Ростиславом Хотиным, Юрыем Дракахрустам і Аленай Літвінавай у Киеве сёння думалі, спрачаліся, шукалі адказы разам.